святи мою тимру, оздорови сердца срок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся на нядзельную святую імшу. Прагнем прасіць у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Падчас гэтай імшы давяраем доброму Богу памерлых Пятра, Марыю, Мікалая, Людмілу, Мікалая і Ніну. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинах Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отця. Amen.
Молимся. Усемагутны вечны Боже, Ты щодро даєш усім, хто Тебе просить, больш, чим яны заслуговують і жадають. Будь до нас милосердный и пробач нам грехи, які непокоїть наше, а є сумлення. А так само дай нам то, об чим просить Тебе мы не отваживаемся. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Аввакума. «Докуль я, Пане, буду кликать, а ты не чуешь, докуль буду кричать тебе гвалт, а ты не ратуешь, навошта показываешь несправедливость и глядишь на несчастье. Рабунок и гвалт передо мною, и возникает спречка, и пустое разлад. И сказал мне Пан на отказ: запиши, что бачишь, и растлумач на таблицах, каб читач мог легко прочитать. Бо тое, што бачыш, прызначана яшчэ на пэўны час і гаворыць пра канец, а не ашукае. Калі нават будзе марудзіць, чакай, бо прыйдзе абавязкова, не спозніцца. Вось знемагае той, у каго несправядлівая душа, а праведны будзе жыць, дзякуючы сваёй вернасці. Гэта Слова Божае. На голос Пана сердц не закрывайте. На голос Пана сердц не закрывайте. Придите, заспеваем Пану, ускликнем Богу, скали нашего збавлення. Станем с подякою перед обличчям Ягоним, у песнях ускликнем Яму. На голос Пана сердц не закрывайте. Придите, поклонимся и упадем, уклінчим перед Паном, який нас створив. Бо наш Бог, а ми народ Його найпаший, і овечки Його на руки. На голос Пана сердц не закрывайте. Ока вы послухали сьогодні Його голос, не робите жорсткими серце ваше, як уме риба, як на пустині у день Магаса, де мені спокушаються ваші. Ви пробували мені, хоч і бачили справи мої. На голос Пана сердц не закрывайте. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умілованы, нагадваю табе, каб ты распальваў дар Божий, які ёсць у табе праз ускладанне маіх рук, таму што Бог даў нам не духа боязі, але сілы, любові і цвярозасці. Дык не саромейся сведчання нашага Пана, не мяне, вязня ягонага, але паводле сілы Божай. Далучыся да цярпення ў дзеле Евангелля, трымайся прыкладу здаровага вучэння, якое той чуў ад мяне ў любові і веры, якія ў Хрысце Езусе.
Гэты прыгожы скарб захавай, дзякуючы Духу Святому, які жыве ў нас. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово Пана триває навіки, а тим словом есть добра новина, обвешанная вам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час апостолы сказали Пану: «Дадай нам веры». Пан сказал: «Коли б вы имели веру с горчичное зерне, вы могли б сказать смоковнице гэтай: вырвися с кореннем и перасадися ў мора, и она б послухалася. Хто з вас, маючи слугу, які аре або пасвіць, скажа яму, калі ён вернецца з поля: як прыйдзеш, адразу сядай за стол. Наадварот, ці не скажа яму: прыгатуй мне павячэраць і, падперазаўшыся, прыслужвай мне, пакуль буду есці і піць, а пасля будзеш есці і піць ты. Ці будзем дзякаваць слузе гэтаму за тое, што ён выканаў загаданае? І вы таксама, калі выканаеце ўсё загаданае вам, кажыце: мы нікчэмныя слугі, бо зрабілі тое, што павінны былі зрабіць». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сённяшняя літургія слова звяртае нашу увагу на тэму веры. Прарок Абакум звяртаецца да Бога, і мы адчуваем у яго словах боль. «Дакуль я, Пане, буду клікаць, а ты не чуеш, дакуль буду крычаць табе гвалт, а ты не ратуеш». Абакум звяртаецца да Бога у абставінах, калі у старажытныя часы вавіланяне захапілі Ізраіль, тэрарызавалі яго жыхароў. Там было поўна насілля, спусташэння. І ў гэты момант Абакум з такой гораччу звяртаецца да Бога. І нам, напэўна, знаёмыя такія сітуацыі, калі здаецца, што Бог не звяртае ўвагі на тыя цяжкасці, з якімі мы сутыкаемся. Але Бог хоча сказаць Абакуму, што асабліва ў хвіліны выпрабавання, ў цяжкія моманты неабходна быць вернымі Богу. І вера у гэтым і заключаецца, у вернасці Богу. Нам варта у нашай малітве дзякаваць Богу за ўсё, з чым мы сутыкаемся. Часамі мы ўзгадваем і найбольш горача молімся да Бога, калі здарыцца якая-небудзь бяда. Калі трывога, тады да Бога, кажа народная мудрасць. А што, калі такой трывогі няма? У хвіліны радасці мы жывём не толькі сваім розумам, а можам жыць таксама Божай падтрымкай. Той, хто звяртаецца да Бога і верыць у Яго, той атрымлівае удзел у Яго сіле, у боскай сіле, і так можа дзейнічаць. У другім чытанні Павел звяртаецца да свайго вучня, да Тимафея, напярэдадні як бы сваёй смерці, у канцы свайго жыцця, і да супольнасці, якую ён перадае свайму вучню Тимафею. І хоча сказаць, што тое, што абвяшчаецца падчас літургіі, павінна быць рэалізавана ў жыцці кожнага хрысціяніна.
той Езус, якога мы распазнаем у Божым Слове, у гостыі, у гэтым хлебе, у вине, што стане падчас імшы целам і крывёю Хрыста, той Езус, якога распазнаем і ведаем, што Ён ёсць у гэтым табернакулюме, мы маем распазнаць таксама за дзвярыма касцёла, у нашых бліжніх, асабліва ў бедных, галодных, патрабуючых і тых, хто па жыцці заблукаў. А ў Евангелі Езус звяртаецца да сваіх вучняў, кажучы, калі б вы мелі веру з гарчычнае зерне і сказалі б дрэву, перасяліся ў мора, гэта падбылося. У іншых месцах Езус захапляецца, здзіўляецца верай людзей, і калі яны прыходзяць да Яго, Ён кажа ім: «Ваша вера ўратавала вас, таму вы атрымліваеце аздараўленне духоўнае і фізічнае». Але таксама тут мы можам паглядзець, што Езус не дакарае сваіх апосталаў за адсутнасць веры, але хоча ім сказаць, важна якасць гэтай веры. Вера – гэта не толькі згода з нейкай дактрынай, з тым, што Езус абвяшчае гэта праўда, што сусвет стварыў Бог, што Езус уваскрасіў, што Бог Айцец уваскрасіў Хрыста з мёртвых і гэтак далей. Вера мае рэалізоўвацца у дынаміцы, у нашым жыцці. Нездарма Христос часта выкарыстоўвае метафору зярнятка. Зерне, трапіўшы ў зямлю, павінна памерці, каб прынесці плод, і павінна доўга і доўга расці. І нашая вера – гэта не толькі тое, што мы носім у сваім сэрцы, я згодны з тым, што Бог ёсць і чаму Ён навучае. Вера павінна праявіцца ў нашым жыцці. І Езус на просьбу вучняў «дадай нам веры» расказвае ім прыпавесць пра слугу і гаспадара, што слуга, вярнуўшыся з поля пасля працы, будзе далей працаваць на свайго гаспадара, прыслужваць яму пры стале. Значыць, які адказ на просьбу «дадай нам веры»? Вера – гэта паслухмянасць Божаму Слову. Не проста прызнаваць, што запісанае і сказанае Богам гэта праўда. Варта быць гэтаму паслухмяным. Аднойчы падчас Другой сусветнай вайны некалькі ваеннапалонных, некалькі французаў, жаўнераў французскіх трапіла ў палон, і іх прымусілі працаваць на нямецкім заводзе, дзе выраблялі баявыя прыпасы. І яны разумелі, што тыя бомбы, якія яны робяць, яны падаюць з самалётаў на іх французскую зямлю. І гэтыя ваеннапалонныя вырашылі пашкодзіць бомбы так, каб яны, упаўшы на зямлю, не выбухалі. Каб не было выбуху. І французскія ўлады заўважылі, што ёсць снарады, якія падаюць на зямлю і не ўзрываюцца. Яны вырашылі правесці даследаванне. І адкрыўшы адну з такіх бомб, разабраўшы яе, яны ўбачылі там запіску. Мы робім усё магчымае, дзякуючы таму, што мы маем. І заўсёды, калі ў нас ёсць такая магчымасць. І гэта можа быць дэвіз для кожнага з нас. Мы можам да слёз прасіць у Бога «дадай нам веры», а можам дзейнічаць і жыць, і рабіць жыццёвыя выбары, дзякуючы ўжо той веры, якая ў нас ужо ёсць. Адна настаўніца на уроку прырадазнаўства казала дзецям, што ёсць на свеце і малыя жывёлы, зверы, рыбы і вялікія. І, напрыклад, такі млекакормячы, які плавае ў вадзе, як кіт, напрыклад, хоць ён вельмі вялікі, ён не можа праглынуць чалавека, бо мае маленькае горла. А дзяўчынка кажа, а ў Бібліі напісана, што прарока Йону праглынуў кіт. У розных перакладах па-рознаму часамі пішуць «вялікая рыба», але ў гэтай гісторыі яна сказала, у Бібліі напісана «Йону прарока праглынуў кіт».
Яна кажа, а ўсё, што ў Бібліі напісана, гэта праўда. І калі я траплю на неба, я ў ён спытаюся, як было па-сапраўднаму. А настаўніца кажа, а можа ён трапіў у пекла? І тады дзяўчынка кажа, ну калі ён трапіў у пекла, то вы ў яго спытаеце. Гэта, можа, такая мудрасць гэтага ці гумар гэтага дзіцяці, але будзем жа давяраць Божаму Слову і жыць гэтым Божым Словам і ўспомнім іншае месца з Евангелія паводле Лукі, дзе таксама Езус кажа пра гаспадара і слугу. Ён, маючы на ўвазе апошнія дні нашага жыцця, кажа, шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе ў чуванні. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю крыжовую ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе патрэбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх яго паклікаў Езус Христос. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяржаўнікоў краінаў, каб яны умела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту ўсяго грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сужанства нашай парафіі, каб ахвяраванне ім сакраментальная ласка узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамагла ім супрацьстаць граху. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб наш удзел у святой імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Молімся за памерлых Пятра, Марыю, Мікалая, Людмілу, Мікалая і Ніну. Просім, каб добры Бог пасля цярпення зямнога жыцця прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
завсюди, это мое сердце погляди, ты любовь моя одиная. Тебе верую, Пане мой, все мое життя, и теперь я твой назавсюди. Это мое сердце погляди, ты любовь моя одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на Христа і всьому костюлу святому. Просим Тебя, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас, просвятые таямницу, в яких мы Твои слуги удельничаем, исполни нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан с вами, И с Духом Твоим. у гору сердце, Возносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прихода.
Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Юзафом, з його допоможними біскупами і усім духовенством. Памятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юсафом яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам», просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную.
стаўся хлебам, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, поблагослови, як хлеб подзялі, паміж тымі, хто прагне, поблагослови, як хлеб подзялі, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госты, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госты, забяры маю цемру. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб удзел у гэтым сакраменце наталіў голад і прагу нашых душаў і учыніў нас падобнымі да Хрыста, якога мы прынялі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Святы Арханёле Михале, Скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на звуку душа уснують в просвіті. Амінь. Присядьте, калі ласка, паслухаем аб'явы. Месяц кастрычнік у касцёле прысвечаны асаблівым чынам малітве на ружанцы. Кожны дзень на працягу месяца у будні ў 18 гадзін молімся на ружанцы ў інтэнцыі міру ва ўсім свеце, а таксама за бацькоў жывых і памерлых, а пасля ружанцовай малітвы адбываецца святая імша. У аўторак 7 кастрычніка ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай. Імша будзе ў касцёле раніцай у 9 гадзін, у 18 гадзін ружанец і пасля ружанцы імша. 7 кастрычніка ўжо ў 20 раз адбываецца ва ўсім свеце акцыя «Мільён дзяцей моліцца на ружанцы». Дзеці ў сваіх парафіях, у сваіх касцёлах у гэты дзень моляцца на ружанцы з просьбай аб міры. Таму заахвочваем у аўторак, каб бацькі разам з дзецьмі прыйшлі ў 18 гадзін на святы ружанец. У сераду, акрамя вячэрняй імшы, ёсць імша ў 9 гадзін раніцай. У суботу святая імша ў 9 і 19. У нядзелю, як заўсёды, у стоўбцах імша ў 11 і 18, у Жацераве і Адцэдзе ў 9 раніцай, у Новым Свечні ў 13. Ужо цяпер заахвочваем прыносіць, калі ласка, карткі з імёнамі памерлых, так званыя выпамінкі. Запрашаем не адкладваць гэта на апошні дзень. Запіскі і ахвяру аддаём у ларок дзяжурным. Пішам, калі ласка, разборліва, пажадана
у назоўным склоне. Пётр, Іван, Марыя, не Петра, Івана, Марыю, бо тады не зразумела, ці мужчына, ці жанчына, можа быць, у гэтым такая неразбярыха. Заахвочваем купляць часопіс «Аве Марія». Яшчэ засталося некалькі верасеньскіх нумароў. Ёсць малітоўнік «Прасіце і атрымаеце», у якім змешчаныя літаніі, навенны, вяночкі, малітоўнік за памерлых, таксама вечны адпачынак дай ім, Пане. А таксама новыя картачкі ружанцовых таямніц. Заахвочваем набываць каляндар на наступны год. Дзякуем за ахвяраванне на патрэбы парафіі, асабліва на набыццё і прывоз сапраўднага аргана. Дзякуем тым пілігрымам, якія ўчора удзельнічалі ў ружанцовым кангрэсе ў Магілёве. 25 кастрычніка ў Пінскай катэдры адбудзецца урачыстасць, прысвечаная стагоддзю заснавання Пінскай дыяцэзіі. У ёй прыме ўдзел папскі легат кардынал Клаўдыё Гуджэроці, прэфект дыкастэрыі па справах усходніх касцёлаў. Нашая парафія калісьці была часткай Пінскай дыяцэзіі, таму ў нейкім сэнсе мы духоўна звязаны. Наш сусед, ксёндз Мар'ян, ужо сабраў 6 дэлегатаў на гэтую урачыстасць ад сваёй парафіі. Калі хто хоча, можна арганізаваць пілігрымку. Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Помилуй наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Помилуй наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Помилуй наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Amen.